Змітрок Бядуля у досвідку. Я запалю лучину у досвідку і засяду за стол дубовы пад абразамі, бо сон мяне не бярэ, і я толькі бакі пабіў аб гэты голы тапчан. Быццам разгневаны рой пчол думы апанавалі мяне, але нічога не зробіш. У сэрцы маім радзіліся яны, душа моя гадавала іх. За акном рабіна ківаецца, і перад усходам цямней яшчэ робіцца на дзядзінцу. На блізкім дварэ асфер заскрыпеў. Напэўна, суседка толькі скінула каромыслы з плеч. Ёй трэба дайніцу вымыць і карову даіць. Потым пабудзіць яна хлопца, і ён пагоніць карову на расцяроб, сам назапасіўшыся харчамі. Бярэцца падзень, святлее, людзі за працу хапаюцца. Толькі я адзін не ведаю, за што ўзяцца. Як толькі вырас я сваёй зрэбнай кашулі, майму сэрцу цесна зрабілася ў грудзях і душы ў целе. Здаецца, лётаў бы я вышэй у гаю зялёнага, туды, дзе сонейка ўзыходзіць, дзе фарбай пурпурныя хмаркі фарбуе. Здаецца, ахапіў бы весь свет і зліўся ў адно з ветрам лёгкім, каб нешта цікавае, патрэбнае казаць убогім вёскам, которые нібы апенькі на пасецы расселіся па ўсяму вялікаму абшару беларускіх раўнін